Шклоўскі раённы цэнтр гігіены і эпідэміялогіі пераехаў у новы будынак. Зараз у прасторных кабінетах размясцілася сучаснае абсталяванне для даследаванняў, у тым ліку для аператыўнай дыягностыкі. Ва ўрачыстым адкрыцці прыняў удзел міністр аховы здароўя Уладзімір Каранік. Падрабязнасці далей. Раней санітарная служба размяшчалася ў двух драўляных памяшканнях, узрост якіх больш за 100 гадоў. Было вырашана рэканструяваць старую прыбудову да інтэрната на вуліцы 70 год Вялікай Перамогі, каб у санслужбы нашага раёна з'явілася новае памяшканне. Работы вяліся на працягу 8 месяцаў. Цяпер цэнтр займае сучасны двухпавярховы будынак. Ва ўрачыстым адкрыцці прынялі ўдзел міністр аховы здароўя Уладзімір Каранік, намеснік старшыні Магілёўскага аблвыканкама Валерый Малашка, галоўны дзяржаўны санітарны ўрач Магілёўскай вобласці Светлана Нечай, старшыня Шклоўскага райвыканкама Александр Титок. Сегодня очень приятно открывать новое здание, которое оснащено действительно современным оборудованием, которое позволит для медицинских работников создать комфортные условия труда. А для жителей Шкловского района вселить уверенность о том, что санитарно-эпидемиологическое благополучие находится под жестким контролем. Что те продукты, которые вы покупаете в магазине, ту воду, которую вы пьете, и тот воздух, которым вы дышите, соответствует всеми требованиями. Потому что здоровье сберегающая среда – это один из постулатов для того, чтобы увеличить продолжительность жизни нашего населения. И здесь действительно делается все необходимое. Самы ўрачысты момант мерапрыемства – перарэзванне чырвонай стужкі і ўручэнне сімвалічнага ключа ад новага будынка галоўнаму санітарнаму ўрачу раёна Артуру Кусцюкевічу. Пасля чаго для гасцей была праведзена экскурсія па новаму будынку. Зараз новы цэнтр стаў больш кампактным і зручным. Тут размясціліся аддзел гігіены, эпідэміялогіі і лабараторны аддзел, адміністрацыйныя кабінеты. Таксама з'явілася актавая зала з мультымедыйнай сістэмай для правядзення сходаў з персаналам і навучання насельніцтва правілам гігіены, што таксама немалаважна. Важно, бо центр обслуговывает увесь Шкловский район, амаль 29 тысяч человек. Мы переехали уже в новое комфортабельное здание, которое полностью оснащено современным новым оборудованием. Были затрачены большие средства с инвестиционного проекта Могилевской области на укрепление этой материально-технической базы. В старом здании ему уже было более 100 лет постройки, то есть выполнять качественно и в кратчайшие сроки свои функции по сохранению здоровья и поддержанию эпидемиологической обстановки в районе мы не могли в таких условиях. Для этого было все это сделано. З адкрыццём новага памяшкання ў цэнтры гігіены і эпідэміялогіі павялічыцца хуткасць правядзення даследаванняў. Напрыклад, лабарант Любоў Арыніч адказвае за апарат новай мадыфікацыі, які вызначае радыёнукліды. Зараз усе дадзеныя выводзяцца на кампутер, што дазваляе адразу складаць пратаколы. Если мы на старом приборе определяли глюкоцезий 137, то на этом приборе, на новом приборе мы можем определять уже более расширенный спектр. Палегчылася праца і ў бактэрыёлага. Да гэтага падлікі праводзіліся ўручную. Цяпер абсталяванне вядзе аўтаматычны ўлік, а гэта значыць, што даследаванні сталі больш дакладнымі. Жыхары раёна могуць быць упэўнены, што іх санітарна-эпідэміялагічны дабрабыт знаходзіцца пад жорсткім кантролем, што прадукты харчавання, вада і паветра адпавядаюць усім патрабаванням. Увогуле, з кожным годам наш раён актыўна развіваецца для таго, каб людзям было комфортно жыць. В следующей неделе мы открываем новый детский садик. Через 2 недели мы вводим в эксплуатацию 64-квартирный дом. Это приятно мне, как председатель исполкома, что вводятся новые объекты в городе и в районе.